сёння 22 студзеня гэта той дзень, калі ў 1863 годзе пачалося паўстанне, якое вядома на Беларусі як паўстанне Каліноўскага. Яго абвясціў гэтае паўстанне Цэнтральны нацыянальны камітэт у Варшаве. А на Беларусі паўстанне пачалося рэальна, фактычна, толькі ў сакавіку, калі з'явіліся на Меншчыне і Гародзіншчыне першыя паўстанцкія аддзелы. Адсюль пытанне, а чаму 22 студзеня мы святкуем, адзначаем у сваіх успамінах? Таму што цяжка вылучыць нейкую канкрэтную дату. Варшаўскі камітэт абвесціў 22 студзеня, літоўскі правінцыяльны камітэт на чале з Каліноўскім 10 дзён спрачаўся, абмяркоўваў гэтае пытанне, бо яны лічылі, што на абшарах Літвы, гэта значыць Беларусі, яны яшчэ не падрыхтаваліся як след да паўстання, аднак вырашылі падтрымаць палякаў, і 1 лютага 1863 года літоўскі камітэт абвясціў свой маніфест, у якім заклікаў жыхароў Літвы, гэта значыць Беларусі, інфлянтаў Латвіі, Русі, гэта значыць Украіны, падтрымаць паляку. Таму няхай сабе будзе 22 студзеня. А ці Каліноўскі беларус? Добрае пытанне. Нашы ворагі упарта як адзін і на ўсходзе, і на поўдні, і на поўначы сцвярджаюць, што ён не быў беларус. Па-першае, хачу адзначыць, што сам тэрмін нацыянальнасць ён з'явіўся толькі недзе пад канец 19 стагоддзя, калі у Еўропе пачалі з'яўляцца нацыянальныя дзяржавы, напрыклад, як Сербія, як Балгарыя, там нейкія іншыя. А раней ніхто так пытання не ставіў. Было паняцце веравызнання, каталік там, або праваслаўны, або пратэстант, або іудэй. Было паняцце падданства, тычэй падданы, маскоўскага цара, альбо там нямецкага кайзера. А тут пачало з'яўляцца паняцце нацыянальнасці. Сёння ж навукоўцы заходзяць з наступных пунктаў. Па-першае, гэта закон глебы, па-другое, гэта закон крыві, і па-трэцяе, гэта закон мовы. Паглядзім на закон глебы. Дзе нарадзіўся Каліноўскі? Ён нарадзіўся ў вёсцы Мастаўляны на Беласточчыне. Потым ён разам з сям'ёй, бо ўжо яшчэ быў малы, прыехаў у вёску Якушоўка. Гэта пад Валкавыскам. Навучаўся ў гімназіі, якую потым пераўтварылі ў павятовае вучылішча у Свіслачы, таксама пад Валкавыскам, недалёк ад Валкавыска. Беласточчына. Нарадзіўся на Беласточчыне, навучаўся на Беласточчыне, жыў на Беласточчыне. А што такое Беласточчына? Беласточчына – гэта спрадвечная беларуская зямля. І гэта ніякая не выдумка. Бо мы ведаем 4 карты. Першая карта, яе стварыў у 1863 годзе афіцэр нямецкага генеральнага штабу Эккерт. Ён быў немец. Ён быў падданы кайзера. І ён паказаў на сваёй карце, што Беласточчына – гэта арэал рассялення беларусаў. У 1867 годзе палкоўнік расійскага генеральнага штабу таксама стварыў сваю карту і таксама паказаў, што Беласточчына – гэта тая зямля, дзе жывуць беларусы. Потым у 1903 годзе з'явілася карта вядомага навукоўца, этнографа і філолага Яўхіма Карскага. І там паказана, што Беласточчына – беларуская зямля. І на заканчэнне ў 1919 годзе наш вядомы гісторык Мітрафан Доўнар-Запольскі таксама надрукаваў сваю карту і таксама паказаў, што Беласточчына – беларуская зямля. Такім чынам мы бачым, што Каліноўскі, Вікенцій, Канстанцін, які нарадзіўся на Беласточчыне, жыў на Беласточчыне, з пункту гледжання глебы, зямлі, дзе ён нарадзіўся, жыў, быў беларус. Другі закон – гэта закон крыві, але, як сёння кажуць, генетыка. Мы ведаем, што
бацька Каліноўскага быў беззямельны шляхціш. Аднак усе іх продкі, там, бацькі іхныя, дзяды, прадзяды, яны жылі на Беласточчыне і былі літоўскія шляхцічы. А як яны сабе тады называлі ўсе? Шляхта польска паходжання літэўскага. Гэта значыць, сучаснага пункту гледжання беларусы. То есть з паходжання беларускага, але шляхта польская, бо ім жа польскі кароль там, альбо там, вялікі князь, які адначасова быў каралём, даваў гэтае шляхецтва. Дарэчы, як і маім продкам, кароль Стэфан Баторый у 16 стагоддзі надаў шляхецтва. Але жылі тут, на Беларусі, пад Барысавам. Дык вось, з паходжання ён таксама быў беларусам. І сам Каліноўскі ніколі сябе не называў палякам, а вось ліцвінам называў часта. І трэці пункт – мова. Яны жылі, зямлі не было, на вёсцы, сярод простых людзей, а простыя людзі, тыя самыя беларусы, размаўлялі, зразумела, па-беларуску. Таму з дзяцінства Каліноўскі добра валодаў беларускай мовай, на ёй размаўляў. Потым, калі ён навучаўся гэтай гімназіі, а потым у Санкт-Петербургскім універсітэце, ён авалодаў і польскай мовай, і расейскай мовай. Але яго мова была з дзяцінства беларуская. І мы ведаем, што ён выдаваў на беларускай мове славутую сваю мужыцкую праўду, выдаў 7 лісткоў такіх, а яшчэ выдаваў газету таксама «Гутарка» на беларускай мове. Нашы ворагі кажуць, гэта быў хітрык. Ён агітаваў сялян, таму адмыслова пісаў па-беларуску. Што ж, магчыма, цалкам магчыма. Аднак мы ведаем і іншы дакумент, пісьма, лісты з-пад шыбеніцы. Гэтыя лісты ён пісаў тады, калі смерць ужо трымала яго за горла. Ужо не было ні часу, ні чынніка, каб хлусіць. На якой мове ён напісаў свой гэты духоўны тастамент на беларускай мове. Вось я зараз працытую урывак. «Бывай здаровы, мужыцкі народзе, жыві ў шчасці, жыві ў свабодзе, і часам спамяні пра яську твайго, што загінуў за праўду для дабра твайго. А калі слова пяройдзе ў дзела, тагды за праўду станавіся смела, бо адно з праўдаю грамадзе згодна, дажджэш народзе старасці свабодна». Няўжо гэта зварот да паляку? І няўжо ясь польскае імя? Такім чынам мы бачым выснова. Каліноўскі, безумоўна, быў беларус. А для нашых ворагаў ён паляк, так это, што ж тут зробіш? Яны крычэлі, што яны паляк, і будуць крычаць. Каліноўскі марыў аб тым, што вольны беларускі народ будзе жыць у сваёй уласнай дзяржаве. Анатолий Ефимович, што гэта за дзяржава Каліноўскага? Трэба патлумачыць наогул пра паўстанне. Бо калі чытаеш пра гэта паўстанне, з'яўляецца думка, няўжо яны сапраўды думалі, што сваімі партызанскімі аддзеламі, дрэнна ўзброенымі, здолеюць перамагчы велізарную расійскую імперыю? Не, яны так не думалі, яны не былі фантазёры і не летуценнікі. Усе яны спадзяваліся на тое, што калі яны падымуць паўстанне, вялікія дзяржавы, менавіта Вялікая Брытанія і Францыя, пачнуць узброеную інтэрвенцыю супраць Расіі. І тады яны перамогуць з дапамогай вялікіх дзяржаў. Галоўнае падняць паўстанне. І сапраўды французскі імператар тагачасны Напалеон III хацеў яшчэ раз моцна даць паддых расейцам, як яны далі паддых падчас так званай Крымскай вайны, якая скончылася ў 1856 годзе. Аднак брытанскі ўрад на чале з лордам Палмерстонам, падлічыўшы выдаткі і прыбыткі, вырашыў, што гэта неэканамічна. Выдаткі большыя за прыбыткі будуць. І яны вырашылі абмежавацца выключна дыпламатычным ціскам. А дыпламатычны ціск на расейцаў. Што тады, што сёння, пляваць на яго хацелі высокай вежы. І таму нічога не атрымалася. І гэтыя паўстанцы змагаліся, і ўсё чакалі, калі ж прыйдуць сюды французы да ангельцы. Яны не прыйшлі.
Аднак, якая была іх мэта? Дзяржава. Якая дзяржава? Варшаўскі цэнтральны гэты нацыянальны камітэт безумоўна марыў пра адраджэнне Рэчы Паспаліту, якую яны сабе ўяўлялі як выключна польскую дзяржаву. А вось тут літоўскі правінцыяльны камітэт зусім інакш гэта сабе ўяўляў. Яны марылі пра адраджэнне Рэчы Паспалітай як не як унітарнай дзяржавы, а як федэрацыі. Федэрацыя Польшчы, федэрацыя Літвы, гэта значыць у сучасным разуменні Беларусі і Жамойці і Русі, заходняй, правабярэжнай Украіны. Вось як яны бачылі новую гэтую дзяржаву. І таму ёсць шмат сведчанняў. Па-першае, гэта сведчанне паплечнікаў Каліноўскага па літоўскім правінцыяльным камітэту, у іх там успамінах, і тыя, хто належалі да так званых чырвоных, радыкальнай плыні, і тыя, хто належалі да так званых белых, памяркоўнай плыні, яны адзначалі, што Каліноўскі заўсёды ім распавядаў пра тое, што адроджаная Літва павінна быць незалежнай, суверэннай. Гэта значыць мець сваю адміністрацыю, свае законы, сваё войска, сваю грашовую сістэму. І царскі генерал Васіль Радж, які, дарэчы, размаўляў сам асабіста з Каліноўскім у турме. Это першы даследчык афіцыйны паўстання 1863 года, і ён таксама пра гэта пісаў. Я зараз зачытаю цытату, каб мы ведалі. Вось што ён пісаў. Константин Калиновский с настроением герценовской школы во главе честолюбивейших личностей из красных литвинов настойчиво проводил идею о самостоятельности Литвы. Чему мы не можем поверить царскому генералу? Он же был супраць усяго гэтага. Он показывал, что он марыў про незалежную Литву, Беларусь. А вот что Якуб Гейштер писал, это один сяброў провинциального комитета в своих мемуарах. Предан душой и сердцем народу, однако сторонник крайних революционных теорий, который не останавливался даже перед развязыванием гражданской войны и думал к тому же о самостоятельности Литвы. Вось вам адказ на ваше пытанне. Гэта павінна было быць Літва ў складзе адроджанай федэратыўнай, а не унітарнай Рэчы Паспалітай. І, дарэчы, я хачу дадаць, што на працягу 50 гадоў пасля Каліноўскага пра што марылі ўсе дзеячы беларускага нацыянальнага і дзяржаўнага адраджэння. Таксама пра аўтаномную Беларусь у складзе будучай расійскай дэмакратычнай федэратыўнай рэспублікі. Ні пра якую незалежнасць гаворка не ішла. Упершыню гэтае пытанне паставілі толькі ў вёсну 1918 года. Яшчэ ў снежні 17 года на першым усебеларускам сходзе пра што ішла гаворка? Аўтаномія. Вось так. Анатолий Ефимович, з кім сябраваў Каліноўскі? Хто на яго аказваў уплыў? Яго сяброўскае кола. Добрае пытанне. Мы ўсе ведаем на сваім уласным прыкладзе, што больш за ўсё на нас уплываюць нашы сябры ў маладосці. Каліноўскі загінуў малады. Аднак, дзе было яго станаўленне, дзе яно праходзіла, адбывалася? У Санкт-Петербургу. Ён жа навучаўся ў Санкт-Петербургскім універсітэце. Гэта, дарэчы, было вельмі добрая навучальная установа высокага класу. І калі ён там навучаўся, ён уваходзіў у падпольны гурток рэвалюцыйнай моладзі выхадцаў з заходняга краю. З Беларусі, з Інфлянту, з Украіны і так далей. А хто кіраваў гэтым гуртком? Гэта былі два афіцэры расійскія, гэта Людвік Звяждоўскі і Зыгмунд Сяракоўскі. І той, і другі потым прынялі ўдзел у паўстанні. І Сяракоўскі загінуў, а Звяждоўскі быў потым у эміграцыі. Вось яны вельмі моцна паўплывалі на фармаванне светапогляду Каліноўскага. Потым можна дадаць, калі ён узначальваў рэвалюцыйны камітэт падпольны ў Гродзенскай губерні. Там былі яго паплечнікі Валер Урублеўскі, якога усе ведаюць потым як зацятага камунара ў Парыжу,
быў такі Ільдефонс Мільчэўскі і быў такі Фелікс Ражанскі. Ну і па-трэцяе, гэта сябры або чальцы літоўскага правінцыяльнага камітэту, усе яны былі чырвоныя. Я вам зачытаю прозвішчы, бо так, каб не блытацца. Гэта Ахіл Банольдзі, ён быў заводу свайго прафесійнага фотограф, Антон Залескі, Баляслаў Длускі, Людвік Звяждоўскі, Зыгмунд Чахоўскі, Ян Козел-Паклеўскі і Эдмунд Вярыга. Дарэчы, памыліўся, калі пералічваў там ахвіцэраў у Санкт-Петербургу, это таксама сказаў Звяждоўскі, не Звяждоўскі, а Яраслаў Дамброўскі, які загінуў у 1863 году. Вось гэтыя людзі, яны ўсе ўплывалі адзін на другога, і яны фармавалі такой светапогляд, агульны для іх усіх. Каліноўскі ўжо ў дарослым узросце прыняў грэка-каталіцтва. Навошта гэта яму было патрэбна? Навошта было патрэбна? Ён добра разумеў, што ён быў адукаваны чалавек, разумны вельмі. Ён добра разумеў, што для таго, каб падняць народ, хай сабе не ўвесь народ, там частку народу, дробнае гэта незаможнае шляхецтва, а таксама сялянства, хоць бы частку сялянства, патрэбна было, каб былі ў людзей нейкія вышэйшыя ідэалы. А адкуль бяруцца ідэалы вышэйшага кшталту? Гэта духоўныя ідэалы. А духоўныя гэта значыць рэлігія, это вера ў нешта. Той самы камунізм гэта таксама вера, гэта новая рэлігія. Это ўсё рэлігійныя пытанні. Якую ён мог рэлігію абраць? Праваслаўе? Не. Бо ўсе ведалі, адукаваныя разумныя людзі ў заходнім краі, што расійская праваслаўная царква, яна з'яўляецца інструментам духоўнага задушэння сялянства. Каб гэтыя мужыкі ніколі не маглі марыць ні пра якую незалежнасць, ні пра якую роўнасць сацыяльную, ні пра, каб ім думка не з'яўлялася, што цара можна скінуць. Бо цар жа узначальваў праваслаўную царкву у расійскай імперыі. Не мітрапаліт, цар, а потым ішла там калегія, так далей, там ніжэй. Каталіцтва таксама не падыходзіла, бо амаль што ўсе абшарнікі, якія былі супраць мараў і імкненняў сялян да зямлі і волі, яны былі каталікі. Як можна было высоўваць каталіцтва? Сяляне б сказалі, дык гэта ж нашы ворагі, і мы павінны з імі ў адной царкве там стаяць і разам маліцца? Не. Што застаецца? Уніяцтва. Тым больш уніяцтва цар Мікалай I ў 1839 годзе скасаваў, а яшчэ прайшло толькі 24 гады пасля гэтага, яшчэ добра ўсе памяталі пра уніяцтва. І уніяцтва вас падыходзіла як такі варыянт, найбольш падыходзячы і для каталікоў, і для праваслаўных, і для былых уніятаў, зразумела. А сколькі было уніятаў? Мы ведаем лічбу. У 1772 годзе, калі імператрыца Кацярына II ажыццявіла першы падзел Рэчы Паспалітай, праваслаўных на тэрыторыі Вялікага княства Літоўска было ўсяго-навсяго 6%. А ад 65 до 80% былі уніяты. Остальные там каталікі ды пратэстанты. Уніяцтва сапраўды магло пераўтварыцца ў нацыянальную рэлігію беларусаў. На жаль, не пераўтварылася. Але ж вось я такія лічбы. Таму вы бачыце, што уніяцтва сапраўды найбольш падыходзіла, было найбольш зручнае, каб яго высунуць наперад. Што Каліноўскі і рабіў. Якая матывацыя паўстанцаў рабіла іх здольнымі да самаахвярнасці? А вось гэта прама заходзіла з іх веры. Бо зараз ніхто не звяртае на іх увагі, нават не ўзгада іх лозунг, які быў на штандарах напісаны «З намі Бог» альбо «Во імя Бога». Яны ўсе былі вернікі, яны верылі ў Бога. Бо, глядзіце, паўстанцы, яны ж усе былі, людзі не апошнія. Шмат хто меў маёнткі, грошы, нейкае становішча ў грамадстве. І яны ўсё гэта страцілі. Яны страцілі
свае грошы, свае маёнткі. Шмат хто страціў волю, паехаў у высылку на шмат гадоў. Шмат хто страціў жыццё або апынуўся ў турме. Навошта гэта было? А вось у імя Бога. Бо яны верылі, што гэта ўсё Бог ім паказаў. Так трэба рабіць. І на тым свеце, дзе вечнае жыццё, ўсё ім вернецца. Бо наша зямное жыццё, што кароткае, дрэннае, праблемы, хваляванне. Трэба змагацца у імя Бога. Яны змагаліся ў імя Бога. Верылі ў гэта. Гэта не тое, што мы. Мы ні ўва што не верым. На жаль. А яны верылі. Гэта ім надавала моц на змаганне. Вось і гэта і была матывацыя. Таму яны ішлі на ахвяры. А мы зараз глядзім на іх, думаем, як гэта было можна? Усё кінуць. І маладую жонку, як той Сіракоўскі. І пайсці навошта? Калі можна было ад'ехаць у Маскву і зрабіць свой бізнес, напрыклад. Мужыцкая праўда. Аб чым там марылі аўтары, аб чым пісалі? Аўтар там быў на самой справе адзін. Канстантин Каліноўскі. Ён там падымаў 3 галоўныя тэмы. Я, дарэчы, усе гэтыя нумары, яны ж невялічкі мужыцкай праўды ўжо надрукаваў там у адным са сваіх зборнікаў. Там добра бачна. Першая тэма – заклік да мужикоў, зямля і воля. Трэба вам, дзецюкі, зямлю і волю атрымаць. Другая тэма – ніхто вам зямлю і волю не дасць. За яе трэба змагацца. Змагацца супраць цара і яго паплечнікаў. І яго генералаў, і яго службоўцаў, і яго папоў. І трэцяя тэма, што праваслаўе маскоўскае – гэта схізма. Трэба вяртацца да уніяцтва. Вось 3 тэмы. Больш там нічога і няма, акрамя гэтага. І ўсюды рэфрэн во імя Бога. Анатолій Ефімович, навошта нам зараз патрэбен Каліноўскі? Каліноўскі нам патрэбен як прыклад, як штандар. Такія людзі патрэбны заўсёды і ўсім. Вось паглядзіце, хто з'яўляецца культавай асобай маладых рэвалюцыянераў ва ўсім свеце. Адна з асоб, не адна асоба, там некалькі асоб, там 10 або 20. Эрнеста Че Гевара. А хто такі Каліноўскі? Гэта наш Эрнеста Че Гевара. А больш дакладна, гэта Че Гевара, кубінскі Каліноўскі. Каліноўскі ж быў на 100 гадоў раней. На 100 гадоў раней ён быў за Че Гевару. Вось ён нам у гэтым якасці патрэбен. Як прыклад самаахвярнага служэння радзіме, свайму народу і барацьбы за гэтыя ідэалы, якія яго натхнялі на барацьбу. Як прыклад, романтычны малады шляхціч, які мужна змагаўся і загінуў, але загінуў, не пахіснуўшыся ў сваіх ідэалах, у сваёй веры, нікаго не здаўшы. А сёння ён нам патрэбен? Хто? Нам, Каліноўскі? Так. Калі б сёння з'явіўся нехта, чалавек такой моцы духоўнай, такога шталту, як Каліноўскі, я думаю, за ім бы пашлі шмат хто. Не ўсе, зразумела, але шмат хто пайшоў бы, асабліва з моладзі. Такія людзі заўжды патрэбныя. Не за старым жа дзедам ісці. Гэта павінен быць малады чалавек, прыгожы, разумны, энергічны. За ім пайдуць. Упэўнены у сабе, у сваёй справе. Ён такі быў. Дзякуй.